Новых жыхароў акваторыі вяслярнага канала выявілі каля эллінгаў на спуску да лодак і катэраў. Сегодня лично первый раз увидел. Ну как, плавают, я удивился даже, думаю, что такое. Раньше, помню, зеленые такие сгустки были похожие, а сейчас плавает медуза. Спачатку ніхто і паверыць не мог, што гэта сапраўдныя медузы. Лічылі за жарт. Як яны апынуліся ў брэсцкім вадаёме, дакладна пакуль невядома. Одна из версий – аквариумистика. Потом это очень возможно плавсредства спортивные, в том числе участники разных соревнований, которые в других странах проводят. Но каждый имеет свое судно, там каноэ, там байдарку. Дзвюх медуз супрацоўнікі Цэнтра алімпійскага рэзерву па веславанні вылавілі і памясцілі ў банку з вадой і водарасцямі. Яны невялікія, іх памер каля 2 сантыметраў. Медузы – планктонаядныя жывёлы і размнажаюцца ў цёплых мясцінах вадаёмаў. Тут, дзе іх знайшлі, шмат зялёных аднаклетачных водарасляў, якія ў вялікай колькасці перагніваюць і забіраюць кісларод у жыхароў акваторыі. Медузы ж у сваю чаргу харчуюцца гэтымі водарасцямі і тым самым наносяць карысць асяроддзю. Медузы как раз, они в большом количестве и питаются этими микроскопическими организмами. И достаточно посмотреть сейчас на нашу муховецкую популяцию, да, медузы плавают в очень чистой воде. То есть они постоянно работают, чистят. Ці прыжывуцца медузы ў нашым вяслярным канале, невядома. Але спецыялісты спадзяюцца, у далейшым новыя жыхары будуць размнажацца і распаўсюджвацца, а тым самым ачышчаць акваторыю. Ганна Буйкевіч, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».